Дай, добры Божа, зару сонца бачыць, Тваёю ласкай захавай ад грэху. Табе ўздыхае маё сэрца, плача, дай Тваёй сіле мне знайсці пацеху. Ты свет уладзіў на людскую службу, такі карысны і такі прыгожы, каб мы, увайшоўшы з гэтым светам дружбу, Цябе хвалілі, найлепшы наш Божа. Табе малюся, Божа міласцівы, дай мне убачыць свет Твой найяснейшы, Цябе самога і ўсе ў небе дзівы. Навекі вечны, Божа наймілейшы, Тваёю моцай і я моцны стану, Айца і Сына і Духа Святога, Тройцу адзіну, калі ў неба гляну, хваліць буду Стварыцеля Бога. Будзь хвала Богу, Тройцы ўсемагутнай і жыватворчай, вечнай назаўсёды і нераздзельнай і адзінасутнай. У Божай моцы знак любові згоды. Ісус ішоў узбярэжжа, за сабою Ён клікаў дарогу, каб людзі чулі слоў Божых праўду. Ісусе, клічаш ты за сабою, сёння імя маё ціха прамовіў. Я пакінуў свой давер човен і з табою распачну новы лоў. Золата, срэбра не маю, але рукі да працы гатовы, і маю сэрца, што хоча праўды. Ісусе, клічаш ты за сабою, сёння імя маё ціха прамовіў. Святога Духа, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. У супакоі Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За супакой, звышэнне і збаўленне душ нашых, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За супакой на ўсім свеце, добры стан святых Божых цэркваў і з'яднанне ўсіх, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За гэту святую Царкву і тых, што з вераю, пашанаю і страхам Божым уваходзяць у яе, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За святога Айца нашага, сусветнага біскупа Францішка, Папу Рымскага, дастойнага архіпастыра Леанарда Багалюбнага, уладыку нашага архімандрыта Сергія, пачэсных святароў, дыяканаў у Хрысце, усё духавенства людзей, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За Богам сцеражоную краіну нашу Беларусь, за ўрад належнай улады і войска, і ўвесь беларускі народ, за стойкасць у веры, мужнасць у выпрабаваннях і вернасць свайму народу ўсіх нас, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За гэты горад, за ўсе гарады і краіны, і за верных людзей, што жывуць у іх, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За добрае надвор'е, багаты ўраджай пладоў зямных, і за часы спакойныя, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За падарожнікаў, па моры, зямлі, паветры, за нядужых тых, што церпяць, за зняволеных і збаўленне іх, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Каб нам выбавіцца ад усякага гневу, суму, недастатку, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Заступіся, зжалься, збаў, сцеражы нас Божа ласкаю Тваёю. Госпадзе, змілуйся. Успамянуўшы найсвятую, усячыстую, найблагаславёную, слаўную Уладарку нашу Багародзіцу, і заўсёды Дзеву Марыю і ўсіх святых, самі сябе адзін аднаго, і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддайма. Табе, Госпадзе. Бо Табе належыцца ўсякая слава, пашана і пакланенне, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Усе народы, пляскайце ў далоні, усклікніце Госпаду радасным голасам, малітвамі Багародзіцы, Збавіцелю, збаў нас, бо Гасподзь усявышні страшны, Ён вялікі ўладар над усёй зямлёй. Малітвамі Багародзіцы, Збавіцелю, збаў нас, Ён скарае нам людзей і кладзе народы пад ногі нашыя. Малітвамі Багародзіцы, Збавіцелю, збаў нас, Бог узнёсся пад радасныя воклікі, Гасподзь пад гучанне трубаў. Малітвамі Багародзіцы, Збавіцелю, збаў нас. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, на векі вякоў. Амінь. Малітвамі Багародзіцы, Збавіцелю, збаў нас. Яшчэ ў супакоі Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Заступіся, зжалься, збаў і сцеражы нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, змілуйся. Успамянуўшы найсвятую, чыстую, найблагаслаўлёную, слаўную Уладарку нашу Багародзіцу, і заўсёды Дзеву Марыю, і ўсіх святых, самі сябе адзін аднаго, і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддайма. Табе, Госпадзе. Бо Твая ёсць дзяржава, і Тваё ўладарства, і сіла, і слава, Айца і Сына, і Святога Духа, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Вялікі Госпад і годны ўсякай хвалы, у месцы Бога нашага на гары святой Яго. Сыне Божы, што ўзнёсся ў славе, збаў нас, якія пяём Табе, Алілуя. Пышны ўзвышша радасць усяе зямлі, на ягоным паўночным канцы гара Сыён, горад Караля вялікага. Сыне Божы, што ўзнёсся ў славе, збаў нас, якія пяём Табе, Алілуя. Бог у харомах ягоных явіўся надзейным абаронцам. Сыне Божы, што ўзнёсся ў славе, збаў нас, якія пяём Табе, Алілуя. Вось усе ўладары зямныя сышліся, сабраліся разам. Сыне Божы, што ўзнёсся ў славе, збаў нас, якія пяём Табе, Алілуя. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Адзінародны Сыне і Слова Бога, Ты несмяротны, нашага збаўлення захацеў прыняць цела, ад Святое Багародзіцы і заўсёды Дзевы Марыі, і, не зазнаўшы змены, стаўся чалавекам, быў укрыжаваны Хрысце Божа, смерцю знішчыўшы смерць, будучы адным са Святой Тройцы, роўным славы Айцу і Святому Духу, збаў нас, збаў нас. Яшчэ ў супакоі Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Заступіся, зжалься, збаў і сцеражы нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, змілуйся. Успамянуўшы найсвятую, чыстую, найблагаслаўлёную, слаўную Уладарку нашу Багародзіцу і заўсёды Дзеву Марыю, і ўсіх святых, самі сябе адзін аднаго, і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддайма. Табе, Госпадзе. Бо Ты добры, чалавекалюбны Бог, і Табе славу аддаём, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Пачуйце гэта ўсе людзі, слухайце ўважліва, усе жыхары зямлі. Узвёсся Ты ў славе, Хрысце Божа наш, узрадаваўшы вучняў Тваіх абяцаннем Святога Духа і ўмацаваўшы іх Тваім благаславеннем, бо Ты Сын Божы, Збавіцель свету. Простыя людзі і вяльможы, багатыя разам з беднымі. Узнёсся Ты ў славе, Хрысце Божа наш, узрадаваўшы вучняў Тваіх абяцаннем Святога Духа. І ўмацаваўшы іх Тваім благаславеннем, бо Ты Сын Божы, Збавіцель свету. Вусны мае кажуць слова мудрасці, разважнасць, раздум сэрца майго. Узнёсся Ты ў славе, Хрысце Божа наш, узрадаваўшы вучняў Тваіх абяцаннем Святога Духа і ўмацаваўшы іх Тваім благаславеннем, бо Ты Сын Божы, Збавіцель свету. Нахілю да прыпавесцяў вуха маё, пад гучанне гуслянскіх дам разгадку маю. Узнёсся Ты ў славе, Хрысце Божа наш, узрадаваўшы вучняў Тваіх абяцаннем Святога Духа і ўмацаваўшы іх Тваім благаславеннем, бо Ты Сын Божы, Збавіцель свету. Мудрасць, устаньце, Бог узняўся, пад радасныя воклікі, Гасподзь пад гучанне трубаў. Сыне Божы, што ўзнёсся ў славе, збаў нас, якія пяём Табе, Алілуя. Узнёсся Ты ў славе, Хрысце Божа наш, узрадаваўшы вучняў Тваім абяцаннем Святога Духа і ўмацаваўшы іх Тваім благаславеннем, бо Ты Сын Божы, Збавіцель свету. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, на векі вякоў. Амін. Споўніўшы справу нашага збаўлення і з'яднаўшы зямное з нябесным, Ты ўзнёсся ў славе, Хрысце Божа наш, не адлучыўшыся ад нас, але неразлучна прабываючы з намі, і кажучы тым, што любяць Цябе: «Я з вамі, ніхто не зможа нічога супраць вас». Бо Ты святы Божа наш, і Табе славу аддаём, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, зжалься над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, зжалься над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, зжалься над намі. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, на векі вякоў. Амін. Святы несмяротны, зжалься над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, зжалься над намі. Будзьма ўважныя, мір усім. І Твайму духу. Мудрасць. Пракіме, узнясіся на небе, Божа, і хай па ўсёй зямлі разыдзецца слава Твая. Узнясіся на неба, Божа. Няхай па ўсёй зямлі разыдзецца слава Твая. Гатовае сэрца маё, Божа, гатовае сэрца маё, пад гукі гусляў пяяць буду славу Тваю. Узнясіся на неба, Божа, і хай па ўсёй зямлі разыдзецца слава Твая. Узнясіся на неба, Божа, і хай па ўсёй зямлі разыдзецца слава Твая. Мудрасць. Чытанне з Дзеяў Апосталаў. Слухайма ўважна. Любасны сын мой, першую кнігу я напісаў Тэафіле пра ўсё, што рабіў Ісус і чаму вучыў ад пачатку аж да дня, калі, даўшы праз Духа Святога наказы апосталам, якіх выбраў, быў забраны на неба. Перад імі з'явіўся жывым пасля сваёй мукі ў шматлікіх доказах. На працягу 40 дзён аб'яўляўся ім і казаў пра Божае валадарства. Калі разам елі, ён загадаў ім: не адыходзьце з Ерузалема, але чакайце абяцанага Айцом, пра што вы чулі ад мяне. Я хрысціў вадою, а вы будзеце ахрышчаныя праз некалькі дзён Духам Святым. Таму сабраныя пыталіся ў яго: Госпадзе, ці не ў гэтым часе ты адбудуеш каралеўства Ізраіля? Ён жа адказаў ім: не вам ведаць часы ці поры, якія Айцец прызначыў сваёй уладай, але прыміце моц Духа Святога, які на вас сыдзе, і будзеце маімі сведкамі у Ерузалеме, ва ўсёй Юдэі і ў Самарыі, і ажно да краю зямлі. Калі сказаў гэта, яны ўбачылі, як ён узнёсся, і воблака забрала яго з іхніх вачэй. Калі яны пільна ўзіраліся ў неба, як ён узыходзіў, два мужы сталі перад імі ў белым адзенні і сказалі: Галілейцы, чаго стаіце і ўглядаецеся ў неба? Гэты Ісус, забраны ад вас на неба, прыйдзе гэтак жа, як вы бачылі яго, калі ён узыходзіў на неба. Тады вярнуліся ў Ерузалем з гары, называнай Аліўнай, што непадалёк ад Ерузалема, на адлегласці шабатовай дарогі. Мір табе, чытаю. І твайму духу, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Бог узнёсся пад радасныя воклікі, Гасподзь пад гучанне трубаў. Алілуя, алілуя, алілуя. Усе народы, пляскайце ў далоні, усклікніце Госпаду радасным голасам. Алілуя, алілуя, алілуя. Мудрасць, устаць, будзем слухаць Святое Евангелле. Мір усім. І твайму духу. Чытанне Святога Евангелля паводле Лукі. Слава Табе, Госпадзе, слава Табе. Слухайма ўважліва. У той час уваскрос Ісус з мёртвых і стаў пасярод вучняў сваіх і сказаў вам: мір вам. Яны ж, сумеўшыся і спалохаўшыся, думалі, што бачаць духа. А Ён сказаў ім: «Чаго вы збянтэжаны, чаму сумненні ўваходзяць у сэрцы вашы? Паглядзіце на рукі мае і на ногі мае, гэта я сам. Дакраніцеся да мяне і паглядзіце. Дух не мае плоці і касцей, што, як бачыце, я маю». І, сказаўшы гэта, паказаў ім рукі і ногі. Калі ж яны яшчэ не верылі ад радасці і здзіўляліся, ён сказаў ім: «Ці ёсць у вас тут якая ежа?» Яны ж падалі яму кавалак печанай рыбы і мёду ў сотах, і, узяўшы, ён перад імі з'еў і сказаў ім: «Вось словы, якія я гаварыў вам, калі яшчэ быў з вамі, што павінна здзейсніцца ўсё, напісанае ў законе Майсеевым і прарокаў, і ў псалмах пра мяне». Тады ён адкрыў ім розум для разумення Пісанняў і сказаў ім: «Так напісана і так належала пакутаваць Хрысту і ўваскрэснуць з мёртвых на трэці дзень. І каб было прапаведана ў імя Яго пакаянне і адпушчэнне грахоў ва ўсіх народах, пачынаючы з Ерусаліма. Вы ж сведкі гэтага, і вось я пашлю абяцанае Айцом маім на вас, а вы заставайцеся ў горадзе Ерусаліме, пакуль не апранецеся сілаю з вышыні». І ён вывеў іх да Віфаніі, і, узняўшы рукі свае, благаславіў іх. І сталася, калі ён благаслаўляў іх, то пачаў аддаляцца ад іх і ўзносіцца на неба. Яны пакланіліся яму і вярнуліся ў Ерусалім з радасцю вялікаю, і былі заўсёды ў храме, хвалячы і благаслаўляючы Бога. Амін. Слава Табе, Госпадзе, слава Табе. Слава Ісусу Хрысту! Слава навекі Богу. Дарагія браты і сёстры, сябры, сёння мы з вамі святкуем Узнясенне Госпада нашага Ісуса Хрыста на неба. Што гэта за свята? Каб зразумець сэнс яго, трэба нам звярнуцца да кантэксту, і гэтым кантэкстам з'яўляецца гісторыя збаўлення. А ў гэтай гісторыі збаўлення сёння я хацеў бы падкрэсліць адзін важны аспект, аспект цялеснасці. Справа ў тым, што, пачынаючы ад уцелаўлення, наш Госпад Ісус Хрыстос пачынае набліжацца да нас, і ў тым ліку цялесна. Як гэта не дзіўна, але ў Евангелі мы можам сустрэць шмат такіх месцаў, дзе Ісус падкрэслівае сваю цялеснасць. Хаця сёння, калі мы слухалі Евангелие паводле Лукі, Ісус запрапанаваў даць яму паесці. І далі яму кавалак печанай рыбы і мёд у сотах, і, узяўшы, ён перад імі з'еў. Таксама і ў іншых месцах мы чытаем, што Ісус, каб аздаравіць чалавека, выкарыстоўвае знешнія матэрыяльныя знакі. Гэта ўсё вельмі важна і вельмі істотна. Дык вось, у гісторыі збаўлення Бог збліжаецца да чалавека цялесна, пачынаючы ад уцелаўлення і нараджэння ад Найсвятой Багародзіцы і заўсёды Дзевы Марыі. І потым праз сваё жыццё у целе сярод людзей, і потым праз пакуты у тым жа самым целе. І ўрэшце ва ўваскрасенні, калі ён уваскрэсне і будзе мець іншае цело, новае, адноўленае, ён гэтым самым таксама збліжаецца да чалавека. І ўрэшце Узнясенне — гэта такая апошняя. Кропка у гэтай гісторыі асвячэння цялеснасці, так бы можна было б сказаць. Ісус становіцца першым чалавекам, які ўзыходзіць у дом Бога Айца і заносіць там нашу цялеснасць. І мы можам з вамі запытацца, але якая практычная выснова можа быць для нас з гэтага свята, з гэтай праўды, якую мы сёння разважаем так тэарэтычна? А ёсць і таксама і практычная выснова для нас, якую мы можам зрабіць, разважаючы падзею у шэсці нашага Госпада. А менавіта, дзякуючы таму, што наша чалавечая прырода у асобе Ісуса Хрыста ўжо занесена да Бога Айца, усе нашы высілкі, аскетычныя высілкі, а аскетычныя высілкі часцей за ўсё датычаць нашага цела, яны маюць сэнс. Яны маюць сэнс. Бо да гэтага моманту нашы, або лепей сказаць, чалавечыя, людскія пасты і аскетычныя высілкі, яны знаходзіліся зусім іншай плоскасці, якая не перасякалася з плоскасцю, у якой знаходзіцца Бог, так бы можна было б сказаць. Спадзяюся, што, захапіўшыся сваімі думкамі і разважаючы над Евангеллем, гэтым не сказаў вам нейкай гарэзіі. Мяркую, што сёння мы пакліканы натхніцца гэтым Евангеллем таксама яшчэ таму, бо засталося ўжо трошкі часу да свята Пяцідзесятніцы. Тады, калі мы будзем святкаваць спасланне Святога Духа на апосталаў, а значыць і таксама і на нас. Гэтае ж свята ушэсце, можна яе назваць такой рэпетыцыяй Пяцідзесятніцы. Гэта таксама пэўная тэафанія, аб'яўленне Бога, бо все гэтыя падзеі, яны адбываюцца на гары, а мы ведаем, што у мове Бібліі гара гэта месца, дзе аб'яўляецца Господ. Дзякуем нашаму Господу Ісусу Христу за тое, што Ён аб'яўляецца сёння у нашым сэрцы, у нашых сэрцах. І будзем маліцца, дзякуючы Яму за тую ласку, якую Ён нам дае сёння, што мы можам удзельнічаць у гэтай святой Эўхарыстыі. Амінь. Скажем все разом, от всей души, от всей думки нашей, скажем. Господи, смилуйся. Господи, всемогутный Боже, Отцу наших, молимся Тебе, пошуй нас и смилуйся. Господи, смилуйся. Смилуйся над нами, Боже, по воде Твоей великой милосердности, молимся Тебе, пошуй нас и смилуйся. Господи, смилуйся, Господи, смилуйся, Господи, смилуйся. Яшчэ молимся за святого Отца нашего, сусветнага біскупа Франтишка Папы Римского, достойного архипастора Леонарда Боголюбного, владыку нашего архимандрита Сергея и всех у Христе братов наших. Господи, смилуйся, Господи, смилуйся, Господи, смилуйся. Яшчэ молимся за Богом стероженную краину нашу Беларусь, за враг належной улады и войска, и увесь белорусский народ, за стойкостью веры, мужностью выпробования и верность своему народу всех нас. Господи, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Яшчэ молімся за братоў нашых, святароў, дыяканаў і манахаў, і ўсіх братоў і сёстраў нашых у Хрысце. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Яшчэ молімся за годных памяці заснавальнікаў гэтай святой царквы і за ўсіх раней адышоўшых айцоў і братоў нашых, якія тут і на кожным іншым месцы спачываюць. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Яшчэ молімся за ўсё чалавецтва, якое церпіць з прычыны пашырэння эпідэміі, за ўсіх бездапаможных і разгубленых, за хворых і за тых, хто аддана ім служыць, а таксама за памерлых. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Господи, змілуйся. Усемагутны вечны Божа, глянь ласкава на змучанае чалавецтва, якое шукае ў Цябе паратунку. Стрымай пашырэнне страшнай хваробы і смерці, каб зноў усе змаглі радавацца дарам Тваёй ласкі. Молімся Табе, пачуй нас і змілуйся. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Яшчэ молімся за дабрачынцаў гэтай святой царквы, за тых, што прыносяць дары, працуюць і спяваюць ёй, і за ўсіх тут прысутных людзей, якія чакаюць ад Цябе багацця Твайго змілавання. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Бо Ты міласцівы і чалавекалюбны Бог, і Табе славу аддаём, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Яшчэ ў супакоі Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Заступіся, зжалься, збаў і сцеражы нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, змілуйся. Мудрасць, каб мы, будучы заўсёды пад аховаю Тваёй могутнай улады, Табе славу аддавалі, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Мы што тайны споса, мы што тайны спосаб прадстаўляем Херувімаў і жыватворчай Тройцы, і жыватворчай Тройцы, Тройчы святую, Тройчы святую, песню пяём. Адложым Цябе, адложым усе жыццёвыя, усе жыццёвыя клопаты. Святога Айца нашага, сусветнага біскупа Францішка Папы Рымскага, дастойнага архіпастара Леанарда Богалюбнага, уладыку нашага архімандрыта Сяргея, пачэсных святароў, дыяканаў у Хрысце, усё духавенства, Богам сцеражоную краіну нашу Беларусь, Урад належнай улады, заснавальнікаў і дабрачынцаў гэтай святой царквы, вас і ўсіх прававерных хрысціянаў, хай успомніць Гасподзь Бог у сваім валадарстве на ўсе часы, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Каб нам прыняць уладара ўсіх, якога не бачна, не бачна, суправаджаюць анёльскія сілы. Алілуя, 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 алілуя. Дапомнім малітву нашу Госпаду. Госпадзе, змілуйся. За прынесеныя пачэсныя дары Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За гэтую святую царкву і ўсіх, што з вераю, пашанаю і страхам Божым паходзяць з яе, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Каб нам выбавіцца ад усякага гневу, суму, недастатку, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Міласэрнасцю адзінароднага Сына Твайго, з якім благаслаўлёны Ты, і Твой усесвяты добры і жыватворчы Дух, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Мір усім. І Твайму духу. Будзем любіць адзін аднаго, каб нам аднадушна вызнаваць. Айца і Сына, і Святога Духа, Тройцу адзінасутную і нераздзельную. З верай дзелю мудрасці будзьма ўважлівыя. Веру ў адзінага Бога Айца Усемагутнага, Творцу неба і зямлі, бачнага ўсяго і нябачнага, і ў адзінага Госпада Ісуса Хрыста, Сына Божага, адзінароднага, ад Айца, народжанага перад усімі вякамі, святло ад святла, праўдзівага Бога ад праўдзівага Бога, народжанага, нестворанага, адзінасутнага з Айцом, праз якога ўсё стала быць. І Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення, зышоў з неба, прыняў цела ад Духа Святога і Марыі Дзевы і стаўся чалавекам. Быў укрыжаваны за нас пры Понцкім Пілаце, цярпеў і быў пахаваны, і на трэці дзень уваскрос згодна з Пісаннямі, і ўзышоў на неба, і сядзіць па правай руцэ Айца, і зноў прыйдзе ў славе судзіць жывых і мёртвых, і Яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Госпада Жыватворчага, які ад Айца паходзіць, якому належыцца пакланенне і слава разам з Айцом і Сынам, які гаварыў праз прарокаў, у адзіную святую паўсюдную і апостальскую царкву. Вызнаю адзін хрост для адпушчэння грахоў, чакаю уваскрасення мёртвых і жыцця будучага веку. Амін. Станем добра, станем са страхам, уважліва святое ахвяраванне ў міры прыносіць. Дар міру, ахвяру хвалы. Ласка Госпада нашага Ісуса Хрыста, любоў Бога Айца і супольнасць Святога Духа, хай будуць з усімі вамі. І з Духам Тваім. Узнімем угору сэрцы нашы. Мы ўзнялі іх да Госпада. нябыту да быцця, і калі мы ўпалі, і зноў падняў, не пераставаў рабіць усё, каб узвесці нас на неба і дараваць нам Тваё будучае валадарства. Дзеля гэтага дзякуем Табе і Твайму адзінароднаму Сыну і Духу Твайму Святому, дзякуем за ўсе дабрадзействы, вядомыя і невядомыя, яўныя і тайныя, якімі Ты нас абдарыў. Дзякуем Табе за гэтую службу, якую Ты захацеў ласкава прыняць з нашых рук. Хоць перад Табой стаяць вялікія мноствы арханёлаў, безліч анёлаў, хэрувімы, серафімы, шасцікрылыя, шматвокія, якія, узняўшыся высока на крылах, пераможную песню пяюць, усклікаючы, прыпяваючы і кажучы: Святы, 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 Госпад сіл, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Гасанна на вышынях, благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Гасподняе, Гасанна на вышынях. З гэтымі благаслаўлёнымі сіламі, чалавекалюбны Уладару, і мы ўсклікаем, кажучы: Святы ўсесвяты Ты і адзінародны Твой Сын, і Дух Твой Святы. Святы і ўсесвяты Ты, і вялікая хвала Твая. Ты так палюбіў Твой свет, што Сына Твайго адзінароднага паслаў, каб кожны, хто верыць у Яго, не загінуў, але меў жыццё вечнае. Ён, прыйшоўшы і споўніўшы ўвесь провід дзеля нас, у ноч, у якую Яго выдалі, або, хутчэй, калі Ён сам аддаў сябе за жыццё свету, узяў хлеб у свае святыя, усячыстыя, бязвінныя рукі і, аддаўшы падзяку, паблагаславіўшы, асвяціўшы і зламаўшы яго, даў святым сваім вучням і апосталам, кажучы: Бярыце, ешце, гэта цела маё, што за вас ломіцца для адпушчэння грахоў. Амін. Таксама чашу пасля вячэры, кажучы: Пейце з яе ўсе, гэта кроў мая, новага запавету, што за вас і за многіх праліваецца для адпушчэння грахоў. Амін. Мы ж, памятаючы гэты збавенны запавет і ўсё, што дзеля нас здарылася, крыж, пахаванне, уваскрасенне на трэці дзень і сыход на неба, сядзенне па правай руцэ, другое слаўнае прыйсце, прыносім Табе Твае ад Тваіх, дзеля ўсіх і за ўсё. Цябе хвалім, Цябе благаслаўляем, Табе дзякуем, Госпадзе, і молімся, і молімся, і молімся Табе, Божа наш, Божа наш. Асабліва за найсвятую, усячыстую, найблагаслаўлёную, слаўную нашу Багародзіцу і заўсёды Дзеву Марыю. Узвялічвай, душа мая, Хрыста жыцця даўшы, які ўзнёсся з зямлі на неба. Цябе, Маці Божую, што вышэй за ўсякія словы і розум, у невыказны спосаб нарадзіла у часе спрадвечным. Верны аднадушна ўзвялічваем. Таксама прыносім Табе гэту духоўную службу за ўвесь свет, за святую паўсюдную апостальскую царкву, за тых, што вядуць чыстае безгрэхоўнае жыццё, за наш народ, за належныя ўлады гэтай краіны. Дай ім, Госпадзе, спакойнае ўладанне, каб і мы пад іхняй аховай маглі пражыць наша жыццё ціха і спакойна, з усякай набожнасцю і ў чысціні. Насамперш успомні, Госпадзе, святога Айца нашага, сусветнага біскупа Францішка Папу Рымскага і дастойнага архіпастыра Леанарда Багалюбнага, уладыку нашага, архімандрыта Сяргея, захавай для святых Тваіх цэркваў, у супакоі, цэласці, добрай славе, здароўі і даўгалецці, каб яны маглі верна навучаць нас словам Тваёй праўды. І ўсіх, і ўсё. Успомні, Госпадзе, горад, які мы жывём, усякі горад і краіну, усе, што з вераю жывуць іх. Успомні, Госпадзе, падарожнікаў па моры, зямлі і паветры, хворых, тых, што церпяць, зняволеных, і пашлі ім збаўленне. Успомні, Госпадзе, тых, што прыносяць дары для святых Тваіх цэркваў, робяць дабро, памятаюць пра ўбогіх, і на ўсіх іх пашлі Твае міласці. Успомні, Госпадзе, нас, усіх прысутных, і тых, хто аглядае нас, нашу малітву, далучыліся анлайн. І дай нам адзінымі вуснамі і адзіным сэрцам славіць, выхваляць Тваё бажэственнае вечнае імя, Айца і Сына і Святога Духа, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амін. І хай будуць міласці велікага Бога і Збаўцы нашага Ісуса Хрыста з усімі вамі. І з духам Тваім. Успомніўшы ўсіх святых яшчэ, супакою Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За прынесеныя асвячаныя бажэственныя дары Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Каб чалавекалюбны Бог наш, прыняўшы іх на свой святы нябесны і духоўны ахвярнік, як адмысловую духмянасць духоўную, паслаў нам узамен сваю боскую ласку і дар Святога Духа, памолімся. Госпадзе, змілуйся. Каб нам выбавіцца ад усякага гневу, суму, недастатку, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Заступіся, зжалься, збаў і сцеражы нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, змілуйся. Каб увесь гэты дзень быў дасканалы, святы, мірны, бязгрэшны, Госпада просім. Дай нам, Госпадзе. Анёла спакою, вернага настаўніка, апекуна душ і цела нашых, у Госпада просім. Дай нам, Госпадзе. Прабачэнне, адпушчэнне грахоў і правінаў нашых, у Госпада просім. Дай нам, Госпадзе. Усяго, што добрае і карыснае для душ нашых, і супакою для свету, Госпада просім. Дай нам, Госпадзе. Каб далейшы цяг жыцця нашага ў супакоі і пакаянні правесці, Госпада просім. Дай нам, Госпадзе. Хрысціянскага канца жыцця нашага, бязбольнага, бездакорнага, спакойнага і добрага адказу на страшным судзе Хрыстовым просім. Дай нам, Госпадзе. Папрасіўшы адзінства веры і супольнасці Духа Святога, самі сябе адзін аднаго і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддаймо. Табе, Госпадзе. І зрабі нас дастойнымі, Уладару, з поўным даверам без асуджэння, смець звяртацца да Цябе, Бога Нябеснага, як да Айца, і казаць. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам грахі нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Бо Тваё валадарства і сіла і слава, Айца і Сына і Святога Духа, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Мір усім. Табе, Госпадзе. Глянь, Госпадзе, з нябёсаў на тых, што схілілі галовы свае перад Табою, бо яны схілілі іх перад целам і крывёю перад Табою, усемагутным Богам. Тых войскаў дароў, прынесеных тут дары ўсім поровну, раздай кожнаму паводле патрэбы, будзь падарожнікамі па моры, зямлі і паветры, аздараві хворых, лекару душ і целаў. Ласкай, міласэрнасцю і чалавекалюбствам адзінароднага Сына Твайго, з якім благаслаўлёны Ты, Твой усесвяты добры жыватворчы Дух, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амін. Божа, будзь спагадлівым, не грэшным, і змілуйся нада мною. Божа, будзь спагадлівым, не грэшным, і змілуйся нада мною. Божа, будзь спагадлівым, не грэшным, і змілуйся нада мною. Будзьма уважныя, святыя рэчы для святых. Адзін святы, адзін Госпад, Ісус Хрыстос, на славу Бога Айца. Амін. Хваліце Госпада з нябёсаў, хваліце Яго на вышынях. Бог узняўся над радасныя воклікі, Госпад пад гучанне трубаў. Алілуя, алілуя, алілуя. Веру, Госпадзе, вызнаю, што Ты сапраўды Хрыстос, Сын Бога Жывога, што прыйшоў на свет збавіць грэшнікаў, сярод якіх я самы першы. Веру таксама, што гэта сапраўды Тваё святое цела і пачэсная кроў. Малюся Табе, жалься нада мною і даруй мне мае правіны вольныя і міжвольныя, якія я зрабіў словам і ўчынкам, свядома і несвядома. І дай мне без асуджэння прыняць Твае святыя тайны для адпушчэння грахоў і жыцця вечнага. Зрабі мяне сёння, Сыне Божы, удзельнікам Тваёй тайнай вячэры. Я не здраджу ворагам Тваім тайны і не дам пацалунку, як Юда, але як разбойнік вызнаю Цябе. Успомні мяне, Госпадзе, у Тваім валадарстве. Няхай прыняцце святых Тваіх тайнаў будзе мне не на суд ці асуджэнне, але для аздараўлення душы і цела. Са страхам Божым, вераю і любоўю падыходзьце. Благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Гасподняе. Гасподзь Бог, і Ён з'явіўся нам. Цела Хрыстова прыміце, пакаштуйце крыніцы несмяротнасці. Алілуя, алілуя, алілуя. Цела Хрыстова прыміце, пакаштуйце крыніцы несмяротнасці. Алілуя, алілуя, алілуя. Цела Хрыстова прыміце, пакаштуйце крыніцы несмяротнасці. Алілуя, алілуя, алілуя. Цела Хрыстова прыміце, пакаштуйце крыніцы несмяротнасці. Алілуя, алілуя, алілуя. Цела Хрыстова прыміце, пакаштуйце крыніцы несмяротнасці. Алілуя, алілуя, алілуя. Збаў, Божа, людзей Тваіх і благаславі набытак Твой. Узнёсся Ты ў славе, Хрысце Божа наш, узрадаваўшы вучняў Тваіх абяцаннем Святога Духа і ўмацаваўшы іх Тваім благаславеннем, бо Ты Сын Божы, Збавіцель свету. На ўсе часы, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Хай нашы вусны будуць поўныя хвалы Тваёй, Госпадзе, каб нам пяяць славу Тваю, бо Ты зрабіў нас дастойнымі быць удзельнікамі святых Тваіх боскіх, несмяротных і жыватворчых тайнаў. Захавай нас у Тваёй святасці, каб нам увесь дзень навучацца Тваёй справядлівасці. Алілуя, алілуя, алілуя. Устаньце, атрымаўшы боскія, святыя, усячыстыя, несмяротныя, нябесныя, жыватворчыя, страшныя Хрыстовыя тайны, дастойна падзякуем Госпаду. Госпадзе, змілуйся. Заступіся, зжалься, збаў і сцеражы нас, Божа, ласкай Тваёю. Госпадзе, змілуйся. Папрасіўшы, каб гэты ўвесь дзень быў дасканалы, святы, мірны і бязгрэшны, самі сябе адзін аднаго і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддайма. Табе, Госпадзе. Бо Ты асвячэнне наша, Табе славу аддаём, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Пойдзем з мірам. У імя Гасподняе. Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Госпадзе, які благаслаўляеш тых, што благаслаўляюць Цябе, асвячаеш тых, што ўскладаюць на Цябе надзею. Збаў людзей Тваіх і благаславі набытак Твой, захавай у цэласці Царкву Тваю і асвяці тых, што любяць красу дому Твайго. Ты іх у славу Тваю боскую сілу, не пакінь нас, які спадзяёмся на Цябе. Даруй спакой усяму свету, Цэрквам Тваім, нашаму беларускаму народу, належным уладам нашым і ўсім людзям Тваім, бо ўсякае добрае дарэнне і дар дасканалы зыходзіць згары ад Цябе, Айца святла. І мы Табе славу, падзяку і пакланенне аддаём Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Хай будзе імя Гасподняе благаслаўлёнае цяпер і давеку. Хай будзе імя Гасподняе благаслаўлёнае цяпер і давеку. Хай будзе імя Гасподняе благаслаўлёнае цяпер і давеку. Благаславенне Гасподняе хай будзе на вас, ласка Яго і чалавекалюбства на ўсе часы, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Слава Табе, Хрысце Божа, надзея наша, слава Табе. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Ойча, благаславі. Хрыстос, праўдзівы Бог наш, які ўзняўся ў славе, малітвамі святых слаўных і годных пахвалы апосталаў між святымі айца нашага Яна Златавуснага, арцыбіскупа Канстанцінопальскага, малітвамі святога Іазафата, арцыбіскупа Полацкага, малітвамі святых слаўных і родных апосталаў, настаўнікаў славянскіх Кірыла і Мятода, між святымі айца нашага Кірыла, епіскопа Тураўскага, святой Маці нашай Еўфрасіні Полацкай, светніцы Беларусі, і ўсіх святых заступнікаў беларускага народу, малітвамі святых і праведных Бога Айцоў, Якіма і Ганны, усіх святых, змілуецца над намі, збавіць нас, бо Ён добры і чалавекалюбец. Амін. Са святам, дарагія браты і сёстры, сябры. Прапаную заспяваць яшчэ трапар у шэсце. Узнёсся то славе Хрысце Божа наш, узрадаваўшы вучняў Тваім абяцаннем Святога Духа і ўмацаваўшы іх Тваім благаславеннем, бо Ты Сын Божы, Збавіцель свету. Узнёсся Ты славе Хрысце Божа наш, узрадаваўшы вучняў Тваіх абяцаннем Святога Духа і ўмацаваўшы іх Тваім благаславеннем, бо Ты Сын Божы, Збавіцель свету. Узнёсся Ты ў славе Хрысце Божа наш, узрадаваўшы вучняў Тваіх абяцаннем Святога Духа і ўмацаваўшы іх Тваім благаславеннем, бо Ты Сын Божы, Збавіцель свету. Слава Табе, Божа, слава Табе, Божа, слава Табе, Божа. Дзякуй Табе, Госпадзе, Божа мой, што Ты не адкінуў мяне грэшнага, але палічыў дастойным быць удзельнікам Тваіх святасцяў. Дзякуй Табе, што Ты ўдастоіў мяне прыняць Твае святыя дары. Чалавекалюбны Уладару, што дзеля нас памёр і ўваскрос, і дараваў нам гэтае страшнае жыватворчае тайны для дабра і асвячэння душ і цела. Дай, каб яны былі мне для аздараўлення душы і цела, для прагнання ўсялякага супраціўніка, для прасвятлення вачэй сэрца майго, для супакою душэўных маіх сілаў, для веры непахіснай, для шчырай любові, для спаўнення мудрасці, для захавання Тваіх запаветаў, для павелічэння Тваёй боскай ласкі і для асягнення валадарства Твайго, каб я, захаваны імі ў Тваёй святасці, быў заўжды памятны Тваёй ласкі і жыў ужо не для сябе, але для Цябе, нашага Уладара і Дабрачынца, і, закончыўшы гэта жыццё надзеі жыцця вечнага, дасягнуў непрамінальнага супакою, дзе безупынна чутны голас святых і пануе вечная радасць тых, што аглядаюць невыказную красу твару Твайго, бо Ты сапраўднае жаданне і невыказная радасць тых, што любяць Цябе, Хрысце Божа, і Табе ўсё стварэнне пее славу праз усе вякі. Амінь.